Калі адкрыеш кнігу Аб'яўлення Яна, там прачытаеш, што явіў яму Пан Бог. А там напісана, што нам наканавана, калі не каемся, бо грэх нас перамог. Баранак Божы, зняўшы шостую пячатку, явіў, як стаўся ўраз вялікі землятрус, і пачарнела сонца, месяц стаў чырвоным, а зоркі з неба сталі падаць на зямлю. Звілося неба, нібы папяровы скрутак, са сваіх месцаў горы і выспы ўміг сышлі. Схавались людзі, бо настаў вялікі смутак, адчай і страх запанавалі на зямлі. Ці не здымае сёння Бог пячатку гэту і дазваляе сэнс духоўны зразумець? Счарнела сонца, людзі Богу больш не вераць. Крывавы месяц — гэта войны, голад, смерць. А зоркі, што спадаюць сёння хутка з неба, аўтарытэты нашых душ, правадыры, а землятрус маральны — рушацца асновы, дабро і зло, як быццам з месц сваіх сышлі. Схавались людзі у камп'ютарах, смартфонах, нібы ў пячорах ці ў расселінах скалы. Там укрываюцца ад Бога, ад сумлення. Без Бога прагнуць суцяшэння і любві. Але сышоў анёл, што меў пячатку Бога, жывога Бога, і ўсклікнуў на ўвесь свет: «Не пачынайма пакарання свету злога, пакуль пячаткай не пазначым Божых слуг». І ўбачыў Ян натоўп вялікі, незлічоны, з усіх народаў, моваў, родаў і плямён. Стаялі перад тронам Бога ў белых шатах і праслаўлялі гучна Бога і Хрыста. Але сышоў анёл, што меў пячатку Бога, жывога Бога, і ўсклікнуў на ўвесь свет: «Не пачынайма пакарання свету злога, пакуль пячаткай не пазначым Божых слуг».